У эфіры рацыя на сувязі са студыяй Павел Мацукевіч, дыпламат, старэйшы даследчык цэнтра новых ідэй. Спадар Павел, вітаю вас. Вітаю вас, Євген. Рацыя. Вось перажываем свайго роду дэжавю. Перад выбарамі 2020 года дыктатар Беларусі супраціўляўся так званай паглыбленай інтэграцыі. А зараз тыя самыя наратывы з ягоных вуснаў публічна даў інтэрв'ю, што калі будзеце спрабаваць уключаць Беларусь там суб'ектам у склад Расійскай Федэрацыі, ну то гэта вайна. Мое железное требование, условие, как хотите это называть, сложилось, что здесь два государства. Два суверенных государства. Беларусь и огромная Россия. Вы поменьше, мы побольше, у нас экономика такая-сякая, мы вам будем помогать и дальше вступайте внутрь России, в состав России. Это так вопросы ставить нельзя. Это невозможно, это нереализуемо. Боюсь даже сказать, что это война. Вот что вы думаете про гэтую заяву? Что это значит? Я думаю, по великому рахунку нічога не значыць. Ён рабіў такія заявы, можна сказаць, увесь час. Пытанне ідзе пра захаванне уласнай улады Александра Лукашэнкі. І ў 2020 годзе ён не пагадзіўся аддаць гэтую уладу па выніках выбараў беларускаму народу. Таксама ён не пагодзіцца аддаць гэтую уладу России, Кремлю, Москве и гэтак далей. Ну як вы думаеце, вось гэтая электаральная кампанія, вось гэты перыяд, ці можа так стацца, што это будзе такі адзін з самых драматычных перыядаў у гісторыі Рэспублікі Беларусь? Не, думаю, што не. Магла быць інтрыга з боку России, але мы бачым, што ўсе гэтыя гады Александр Лукашенко карыстаецца 100% падтрымкай Москвы. Вы ў гэтым перакананы? Абсолютно в этом перакананы. Спадар Павел, но збіраюцца праводзіць на тэрыторыі Беларусі вучэнні Захад-2025. Час вайсковы, так, это не нейкі там мірныя гады, нейкія там вучэнні і гэтак далей. Вам не падаецца, што Расія абсалютна мае планы, абсалютна дакладныя, скарыстаць беларускі плацдарм для вайсковай агрэсіі там у бок Украіны, у бок Захада, што это вось відавочна. Вам так не падаецца? А Лукашэнку это не патрэбна, беларусам не патрэбна, вайскоўцам беларускім не патрэбна. І вось тут і ёсць як бы момант для сур'ёзнага канфлікту і для дзеянняў у дачыненні да Лукашэнкі, які ўпіраецца. Стасункі Александра Лукашенко з Расіяй і ў прыватнасці з Пуцінам выглядаюць цалкам інакш. Гэта выглядае як сапраўды партнерства ці сяброўства нават, да? Вось, што датычна вучэнняў, гэта ўсё ж такі планавыя вучэнні. У 22 годзе тыя вучэнні былі ўнепланавыя, яны называліся саюзная решимасць, штосьці такое, да? Вось, і былі з боку заходніх краін, з боку Злучаных Штатаў Амерыкі дакладныя папярэджанні аб тым, што агрэсія цалкам магчыма, агрэсія плануецца. То бок скрыць магчымасці нападу як бы немагчыма. Гэта будзе зразумела. Па колькасці узбраенняў, якія прыедуць, перамясцяцца на тэрыторыю Беларусі. То есть я думаю, што гэта будзе зразумела. Гэта будзе зразумела, ці рыхтуецца нейкі напад, ці не. Але я зыходжу зараз з таго, што гэтага не адбудзецца. Я думаю, што для Беларусі Москва вырашыла карыстацца Беларусю і Мінскам у іншых мэтах. У якіх? Я думаю, што Расія разглядае Беларусі як магчымую у перспектыве, як магчымую пляцоўку, дзе можа адбыцца перамоўны працэс, вяртанне перамоўнага працэса па Украіне. Гаворка можа ісці пра двухбаковыя перамовы, пра аднаўленне вось гэтага перамоўнага працэса непасрэдна паміж Украінай і Расіяй, але гаворка можа ісці таксама і пра перамовы у больш шырокім фармаце. Як раней гэта прыклады былі нарманскі фармат, то есть з удзелам Захада. Зараз гэта будзе хутчэй за ўсё іншы фармат, але вось магчыма і тое, і гэта.
І тое, што Лукашенко дазваляе сабе зараз нейкія заявы, якія мы ўспрымаем як нейкія спробы адмежавання ад Расіі, гэта можа быць вось гэтай гульнёй у тым сэнсе, каб неяк падкрэсліць, што Лукашенко не падзяляе мэтаў Расіі, што ён неяк уласную палітыку праводзіць і гэтак далей. Вось каб зрабіць адчуванне, што магчыма мінская пляцоўка гэта і так не кантралюецца там Масквой у гэтым сэнс, да? І мы бачым, што зараз у нейкім сэнсе у Александра Лукашенко атрымалася неяк адпятляць, да? Калі мы паглядзім на апошнія гады, на апошні час, да, то вось беларуская тэрыторыя выкарыстоўваецца, так бы мовіць, у мірных мэтах. Абмен палоннымі, абмен целамі. Ну, мэты могуць мяняцца. Сёння для нейкіх такіх мірных аперацый. Заўтра стрэльне ў галаву, што добрая пляцоўка для запуску тактычнай ядзернай зброі, ну, каб не па Крамлі прыляцела ў адказ, а удар помсты быў па Беларусі. Вы разглядаеце, што можа такое быць? Ну, ўсё ж такі ідзе вайна, да, і абставіны, ведаеце, планы могуць быць адныя, як у выпадку агрэсіі, да. Я не думаю, што Расія ставіла мэтай акупаваць ці захапіць тэрыторыі Украіны і зрабіць іх часткай Расіі. Але абставіны, сітуацыя, ход дзеянняў на фронце, вось яны прывялі да такой сітуацыі, якую мы зараз маем. Цалкам магчымы і вось все гэтыя, на жаль, негатыўныя сцэнары, якія мы зараз маем у нашых думках. Усё гэта цалкам магчыма. Але што вам падказвае дыпламатычны досвед? У разе, калі Лукашенко з Пуціным гуляецца ў такую гульню, што вось Беларусь, там перамоўная пляцоўка, давайце ў Беларусі і гэтак далей, то павінны все-таки быць нейкія дзеянні, нейкая нармалізацыя адносінаў з Захадам, у Лукашэнкі, у рэжыма у Беларусі з Захадам, так? Ці чакаеце вы, што ў наступныя месяцы у вас можа адбыцца рэзкае збліжэнне? Я мяркую, што не. Але я думаю, што адна з мэтаў гэтых выбараў гэта якраз паляпшэнне стасункаў з Захадам. Гэта так званая спроба перагарнуць старонку. Магчымасці свабоднага удзелу ў гэтых выбарах, яны цалкам абмежаваны. Калі ацэньваць, гэта нуль. Да? Вось, зразумела, чые гэта выбары. Але калі гэтыя выбары пройдуць без рэпрэсій, ціха і мірна, скажем так, то з'явяцца нагоды, вельмі добрыя нагоды для паляпшэння стасункаў з беларускімі уладамі. Калі паралельна яшчэ да гэтага прадоўжыцца працэс выхада на свабоду палізняволеных, шансы, я думаю, шансы на нейкую нармалізацыю, яны будуць даволі высокімі. Спадар Павел, я хочу спытацца у вас про феномен дыктатара Беларусі, так? У 2020 годзе стратэгічныя памылкі былі дапушчаны. Навошта было развязваць гэты гвалт на мяжы геноциду, так? І столькі гадоў это все падтрымліваецца. Вы тады супраць гэтага пратэставалі. Знішчэнне Беларусі, знішчэнне беларушчыны, эканамічна ніякіх перспектываў, так, каб там заможнай краінай Беларусь стала. Вот так это бачыцца пры сённяшняй хадзе падзеяў, не мае тых перспектываў, так? Этнацыд, знішчэнне беларускай мовы, жудасныя злачынствы зробленыя, аддаў частку суверэнітэта. А перад так званымі выбарамі мы зноўку падыходзім да сітуацыі, гучаць такія наратывы, лепш ужо Лукашенко, чым нейкі на 100% імперац прарасейскі, так? Які-небудзь умоўны гіген, які гатовы на паслязаўтра суб'ектам уступаць у Расійскую Федэрацыю. От парадокс атрымліваецца. У чым феномен? Так, парадокс. Ведаеце, сапраўды адзіны гулец у краіне. Праз яго ў краіне, нашай краіне, усе праблемы ўзніклі. Да? Санкцыйны ціск і гэтак далей. Залежнасць ад Расіі і гэтак далей. Адначасова ад яго залежыць і паляпшэнне стану. І санкцыйны ціск, і змяншэнне залежнасці ад Расіі, і гэтак далей. Вось таму ён 30 гадоў ва ўладзе. Можна меркаваць, што ён
зрабіў шмат памылак. Але з іншага боку 30 гадоў ва ўладзе, да? Я мяркую, што для яго асабіста галоўнае вось заставацца ва ўладзе. Гэта не значыць, што ён не можа зрабіць для Беларусі нешта карыснае, не. Можа і робіць, і бачна, што там гаспадаркай ён займаецца з вялікай любоўю. Гэта тое, што яму, так бы мовіць, падабаецца. Я думаю, што нават у яго ёсць свае уяўленні, якой павінна быць дзяржава, якой павінна быць яе знешняя, унутраная палітыка і так далей. І мы у закладніках знаходзімся гэтых уяўленняў. На жаль, вось ён робіць такія вельмі за вялікае жаданне захаваць гэтую ўладу, умацаваць, ён робіць часам вялікія памылкі. Ці тое, што мы лічым вялікімі памылкамі. Але і як бы зараз мы апынуліся ў той сітуацыі, што і все ад яго залежыць. Все ад яго па-ранейшаму залежыць, і ён, я думаю, я упэўнены ў тым, што ён у стане палепшыць сітуацыю ў Беларусі праз тое, што там спыніць гэты рэпрэсіўны ціск, адпусціць людзей, даць крыху больш воздуха краіне, да, каб былі магчымасці дыхаць. І праз тое, каб нармалізаваць хаця б да мадэлі суіснавання стасункі Беларусі з Захадам. Праз гэта адразу у Беларусі атрымаецца крыху збалансаваць і свае стасункі з Расіяй. Бо калі адчыніцца мяжа для эканамічнага супрацоўніцтва, тарговы баланс адразу ж, не адразу ж, але цягам часу ён, я думаю, што зменяцца, і магчымасці для умацавання незалежнасці і суверэнітэта Беларусі з'явяцца. Все залежыць ад яго. Я думаю, што для мяне нейкія надзею, што дае надзея на тое, што сітуацыя можа палепшыцца, тое, што вось гэты шлях паляпшэння стасункаў з Захадам, шлях да нармалізацыі, гэта адначасова шлях для яго, для ўмацавання ўласнай улады. І таму, нам тут, як кажуць, па пуці, можа быць. У сярэдзіне 2060-х былі такія спадзевы, што Лукашенка, што все-таки там нейкая нармалізацыя з Захадам, завязваюцца адносіны, лібералізацыя ў Беларусі. Тым не менш, все мы ведаем, як это скончылася, так? Таму, напэўна, многія паспрашаюцца датычна ролі асобы ў гісторыі, ці варта на падобнае спадзявацца. І, шаноўныя гледачы, я прашу вас проста вашага меркавання. Ці зрабіў Лукашенка штосьці карыснае для Беларусі? Напішыце, калі ласка, каментары. Дапамажыце нам, калі ласка, падпіскамі, каму гэта бяспечна, каб беларусацэнтрычны кантэнт шырыўся. Спадар Павел, я дазволю сабе ў межах гэтай гутаркі выказаць сваё меркаванне. Мне падаецца, што все-таки будзе вельмі турбулентны час для Беларусі. Это маё прыватнае меркаванне. Мне здаецца, што ў Лукашэнкі з Пуціным не ўсё, мякка кажучы, гладка, і гэтыя наратывы, што у выпадку чаго вайна, што это можа быць не проста гульня, так? І што незадаволеныя Лукашэнкам, што ён не зацікаўлены у нападах з тэрыторыі Беларусі, бо канец можа быць ягонай уладзе. Ён бачыць гэтыя рызыкі, а намеры расейцаў мы ўжо бачылі, якімі вар'яцкімі яны могуць быць. А сувалкаўская прастора на адлегласці выцягнутай рукі і пэўныя амбіцыі там датычна ўсходняй Польшы, мне здаецца, што можа пачацца, што все-таки з Крымлём у Лукашэнкі не ўсё гладка. І ўвогуле мне падаецца, што эта эпоха Лукашэнкі, яна з розных прычын скончыцца. Зноў-такі это маё прыватнае меркаванне. Мне цікава вашае, так? Калі гэтая эпоха скончыцца, так? Якія палітычныя сілы ў Беларусі, якія персаналі, скажам так, могуць стаць паважанымі і папулярнымі? Я думаю, што датычна дэмакратычных сіл, якія знаходзяцца ў міграцыі, на маю думку, не. Тое, што і тыя, хто застануцца за мяжой, яны там і застануцца за мяжой, хутчэй за ўсё, да? Я думаю, што ён задумваецца пра транзіт улады. І задумваецца ён аб ім не праз тое, што нейкія стасункі з Расіяй, там, складанасці з Масквой, згубіў паразуменне з Пуціным, хтосьці ім незадаволены. З гэтым зусім ён даволі добра спраўляецца.
прычым нават знаходзячыся ў кепскай сітуацыі. Вось у 2020 годзе ён атрымаў вельмі кепскія карты. Але зараз выглядае так, што у яго ў руках казыры. Гады ідуць, стан здароўя, вось агульны стан, я думаю, што спрыяе думкам пра тое, што трэба ажыццявіць транзіт улады. Калі гэты транзіт улады будзе ажыццяўляць ён асабіста, ёсць вялікі шанец, што гэтая новая ўлада, каму ён яе перадасць, тыя людзі, яны яе захаваюць. Калі гэта будзе адбывацца такім чынам, што ён будзе ва ўладзе, наколькі будзе дазваляць жыццё, то тут сітуацыя цалкам непрадказальная. Цалкам непрадказальная. І хутчэй за ўсё, ягоныя пераемнікі, яны не змогуць гэтую ўладу утрымаць у руках. Таму я думаю, што вось існуе такая дылема наконт, у яго, прынамсі, такая дылема наконт транзіту ўлады. Менавіта па гэтаму ён на гэтую тэму даволі часта публічна выказваецца. Але з майго пункту гледжання тыя людзі, на якіх ён паказвае, як на магчымых пераемнікаў, хутчэй за ўсё імі не будуць. Вы маеце на ўвазе Сергіенку, так, вось, не ведаю, там Качанова, пра Галоўчынку гавораць, хоць Лукашенка не паказваў. Было б, з майго пункту гледжання, было б вельмі некепска, калі б наступным кіраўніком дзяржавы быў там Роман Галоўчынка ці там Круты. Бо гэта даволі добрыя дзяржаўныя дзеячы. І Круты таксама. І Круты таксама. Дакладна. Вельмі адукаваныя людзі з вельмі шырокім светапоглядам, якія добра разумеюць стан рэчаў. Я думаю, што вось з пункту гледжання дзяржаўнага кіравання гэта былі б найлепшыя кандыдатуры для Беларусі. Але рэальнасць, я думаю, што будзе іншай. Хутчэй за ўсё, транзіт улады будзе ажыццяўляцца ў межах сям'і Александра Лукашенка. Вось, бо гэта, як паказвае вопыт іншых краін з нашага рэгіёна, гэта даволі паспяховая схема. Вось, тут любяць у нас даволі часта казахстанскі вопыт называць у якасці негатыўнага прыклада. Калі б у Назарбаева, на жаль, не было, для яго, на жаль, няма сынавей. Таму ён і вырашыў перадаць уладу таму, каму ён яе перадаў. У Лукашэнкі з гэтым праблем няма. І ёсць даволі пазітыўны ў гэтым сэнсе, у сэнсе транзіта, паспяховасці транзіта ўлады, вопыт іншых краін. Гэта і Туркменістан, гэта і Азербайджан. Вось, я думаю, што ў выпадку Беларусі хутчэй за ўсё будзе рэалізавана менавіта такая схема. І калі гэты транзіт улады адбудзецца у той момант, калі Лукашенко яшчэ будзе моцны і па стане здароўя, і па, так сказаць, у сэнсе кіравання, то хутчэй за ўсё гэты транзіт будзе паспяховы. І гэта таксама добрае выйсце для Беларусі. Гэта таксама добрае выйсце для Беларусі. Я мяркую, у тых, трэба добра разумець, у тых умовах, у якіх мы апынуліся і знаходзімся, ацэньваючы шансы на дэмакратычныя змены ў Беларусі. Вось. Я думаю, што максімум таго, пазітыўнага, што можа адбыцца ў Беларусі, гэта транзіт улады пры Александры Лукашэнкі. Цікава, што напішуць гледашы, канешне. Безумоўна, хацелася б быць трошкі ў іншым рэгіёне, не разам з Узбекістанам, Азербайджанам, Казахстанам. Все-таки еўрапейцы мы. Паглядзім. Ужо ў крайнім выпадку хацелася б хаця б нейкага гішпанскага варыянта. Я маю на ўвазе Франка, які, ў прынцыпе, працэсы дэмакратызацыі запусціў. Рацыя. Спадар Павел, апошняе маё пытанне. Все-таки, раз ужо вы лічыце, што варыянт транзіта ўлады ў Беларусі, это мог бы быць станоўчы сцэнар, цікава, што думаюць пра гэта гледачы. Калі гэтыя працэсы рэальна могуць запусціцца? Маеце вы меркаванне? Ось па тэрмінах, па таймінгу.
Ну, вось тут шмат што залежыць ад абставін, так? Шмат што залежыць ад умоў, якія складуцца вакол Беларусі. Ну, глядзіце, калі вось пачнецца гэты працэс нармалізацыі з захадам, вельмі ўмоўна, я тут падкрэсліваю, што гэта вельмі ўмоўная нармалізацыя, гэта як бы паход у бок нейкай мадэлі суіснавання, нармалёвасці нейкай стасункаў, да? Бо зараз як бы ніжэй амаль немагчыма. Вось калі пачнецца, у выпадку, калі пачнецца гэты працэс, то магчыма абмяркоўваць з Александром Лукашенком і транзіт. Гэта таксама павінна быць тэмай перамоваў заходніх краін непасрэдна з ім. У чым ягоная цікаўнасць можа быць? Ну, у гарантыях бяспекі, да? У гарантыях падтрымкі самога гэтага працэсу транзіта ўлады і гэтак далей. І я б, конечно, я думаю, што гэтыя працэсы дакладна трэба падтрымліваць, дакладна трэба спрабаваць нармалізаваць і нават і зараз у гэтых умовах стасункі з Беларусю, ну, ужо хаця б з той мэтай, каб асвабадзіць людзей з беларускіх турам, каб палізняволеныя выйшлі на свабоду. Бо трэба разумець, шмат у чым рэпрэсіўны ціск з'яўляецца адказам на санкцыйны ціск з боку Захада. Аб гэтым даволі адкрыта гаварылі прадстаўнікі беларускіх уладаў. Пакойны Владзімир Макей яшчэ, падаецца, у 21 годзе, на пачатку 21 года адкрыта заявіў, што калі ціск санкцыйны прадоўжыцца, все вось гэтыя грамадскія інстытуты, аб якіх клапаціўся Захад у гэтыя гады лібералізацыі, яны знікнуць як клас. Мы зараз бачым, што Мінск робіць нейкія сігналы ў бок Захаду. Ну, вось патрэбны адказы і з таго боку. Гаворка не ідзе пра тое, што там санкцыі у адзін дзень адменяцца. Не, але можа быць мараторый, можа быць часовая адмена санкцый. Розныя існуюць механізмы. Ну, бачыце, спадар Павел, Мінск робіць сігналы на захад, але сігналы своеасаблівыя, з тонам шантажу, так, нават вот вы зараз самыя прыгадалі пра лібералізацыю 2060-х, калі там нейкія санкцыі будуць, пасля таго, як мы развяжам рэпрэсіі і геноцид, то мы тут все грамадскія інстытуты пазачыняем, раскруцім рэпрэсіі. Таксама не вядуцца размовы, тым не менш, все-таки, хоць вы не згодныя там з пэўнымі сцэнарамі, якія мы абмяркоўваем на рацыі, зразумелі ваше меркаванне, все адно нейкія больш-менш станоўчыя варыянты, у тым ліку і вы бачыце, шаноўныя гледашы, што вы думаеце пра гутарку са спадаром Паўлам Мацукевічам. Цікава пачытаць ваше меркаванне ў каментарах. Бачыце, закранулі мы сёння пытанне, што геаграфічнае становішча Беларусі, што паміж молатам і кавадлам, так, знаходзімся ў выпадку вайны. А все-таки, калі мірныя часы, то можна скарыстаць гэтае становішча, каб Беларусь урэшце стала першай краінай свету і каб кепскія часы змяніліся на добрае. Спадар Павел, шчыра дзякую вам за тое, што надалі час. Дзякую вам.